я покажу вам, дзе пачынаўся ў Мінску сусветны камунізм. Вось на гэтым месцы у 1898 годзе стаяў драўляны домик, куды ў пачатку сакавіка гэтага года зайшло 9 суровых мужчынаў. Это былі сацыялісты, людзі, якія хацелі зрабіць усё чалавецтва шчаслівым. Але ў расійскай імперыі ім не давалі. І тады яны вырашылі стварыць сваю партыю. Сюды лёгка даехаць з Варшавы, з Кіева, з Піцера. Але самае галоўнае, Мінск ціхі, спакойны горад, дзе лёгка думаецца. З'езд партыі быў замаскіраваны пад дзень народзінаў жонкі гаспадара. Удзельнікі з'езда пілі чай з вялікага самавара, елі ватрушкі і паралельна думалі, як зрабіць усіх людзей шчаслівымі. У выніку вырашылі ўсё-ткі стварыць новую партыю рабочых, партыю РСДРП. У музеі каго толькі не было. За гэту вось брамку трымаліся Машэраў, Гагарын, Фідель Кастра, а вы, напэўна, і не былі ніколі. Схадзіце як-небудзь, можа і вам захочацца стварыць сваю партыю. Калі ў Мінск прыязджаюць амерыканцы, то яны шукаюць вось гэты вось дом. У 1959 годзе ў Савецкі Саюз прыехаў былы марскі пехацінец Лі Харві Освальд і папрасіў застацца. Чыноўнікі не ведалі, што рабіць з дзіваком, і вырашылі адправіць яго ў самі ціхі, спакойны, прыстойны і далікатны горад Савецкага Саюза, які, канешне, ў Мінск. Освальду далі кватэру на 4-м паверсе вось гэтага элітнага дома каля плошчы Перамогі. Далі працу на радыёзаводзе недалёка адсюль. Ён вучыў рускую мову, хадзіў на танцы і нават паспеў ажаніцца. Хорошы дом, добрая сям'я, дачушка нарадзілася, але праз год Освальду стала сумна. У СССР няма ні боулінга, ні танцаў нармальных, ні твіста, і ён папрасіўся з'ехаць назад. Але ў Савецкім Саюзе так рабіць было нельга. І ўсё-такі здарыўся цуд, і Освальда выпусцілі з Савецкага Саюза разам з сям'ёй. У 1963 годзе Освальда абвінавацілі ў забойстве амерыканскага прэзідэнта Джона Кеннеді, а пасля і самого таямніча забілі. Ведаеце, дзе ў Мінску нарадзіўся Максім Богданович? Ідёмце пакажу. Ідзем ад метро Неміга да опернага тэатра, пераходзім дарогу і ідзем уздоўж вось гэтага дома па Богдановичу, нумар 25. У 1885 годзе на месцы вось гэтага вось аб'екта стаяў двухпавярховы дом, дзе пасяліўся малады настаўнік Адам Богданович. Вучыў дзетак, сам жыў у гэтым доме, а па вечарах збіраў сваіх сяброў, разам з якімі чытаў забароненую літаратуру Карла Маркса. Ён пазнаёміўся з прыгожай дзяўчынай Марыі, яны пабраліся і увага, у гэтым вось доме у іх нарадзіўся сын Максім Богданович. У 20 стагоддзі гэты домик быў разбураны. Калі будавалася вось гэта вось Гаргарына чыжа, была прапанова аднавіць гэты домик на тым жа самым месцы. Але бізнесмен быў супраць. Помнік паставілі проста на фасадзе тэхнічнага будынку. Бачыце вось гэты вось дом? Это дом страшных мінскіх гісторый. Трэці дом Саветаў. Яго пабудавалі ў 1936 годзе вельмі модна ў стылі канструктывізма для самых высокапастаўленых чыноўнікаў і афіцэраў БССР. Шурпатыя сцены, вертыкальныя накірункі, шкляное вакно праз усе леснічныя пралёты. Але дом адкрылі ў 36 годзе, а наступны год быў 37. Адсюль пачалі знікаць людзі. Калі ў Мінску на дамах павесіць шыльды з імёнамі тых людзей, якіх забрала НКВД ў тым страшным годзе, то на гэтым доме будзе самая доўгая шыльда. Мы ў двары гэтага дома. 22 чэрвеня 41 года жанчыны і дзеці спусціліся ў бомбасховішча знізу. Але на вялікі жаль, нямецкая бомба патрапіла роўненька ў яго, і ніхто не выжыў. Вось паглядзіце, мясцовыя жыхары насупраць першага пад'езда паставілі вось такі вось камень з надпісам у памяць пра тых ахвяраў. Народны мемарыял. У нас такіх мала.